Добрага ранку! Привітанне, наша любімая ведучая Добра ранка! Салют усім! Сёння мы, як заўсёды, падрыхтавалі для вас шмат цікавага і карыснага. Так што прачынайцеся і рабіце гук тэлевізараў трошкі мацней. Я прапаную з самай раніцы абмяняцца цікавымі навінамі. А якія навіны расказваць? Сусветныя ці асабістыя? Не, пра сусветныя так можна даведацца. Пра іх з раніцы да вечара па ўсіх тэлеканалах гавораць і ў інтэрнэце пішуць. Тады давайце сваімі навінамі абмяняемся. Невялікімі сакрэцікамі. Гэта ж так цікава. Хто першы? Перша ты, Кася. Хто прыдумаў, той няхай распачынае. Дазваляеце? Ну, добра, раскажу адзін сакрэцік. Толькі вам дваім, нашым паважаным гледачам і нікому больш. Дамовіліся? Можаш на нас спадзявацца. Мы нікому твой сакрэт не раскажам. Слова хлопчыкаў. Добра, слухайце. Сёння я адпраўляюся на конкурс прыгажосці сярод дзяўчынак зайчанят. Ух ты! І ты хвалюешся? Ой, яшчэ як! І мне яшчэ трэба навучыцца хадзіць па сцэне з роўнай спінкай і трымаць прыгожа вушкі. Мы цябе патрэніруем. Спінку ты можаш патрэніраваць, калі паходзіш з кніжкамі на галаве. Усе прыгажуні так робяць. Ай! Ягорка, што ты робіш? Кніжку даю. Дакладней кніжкай па галаве. Прабачце, але насіце свае кніжкі на галаве самі. А мне трэба прыгожа вушкі расправіць, каб маю прыгажосць было бачна здалёк. Тады лепш ліхтарыкі прычапі на вушы, каб цябе ўсе бачылі. А што? Гэта ідэя! Толькі тады я буду не Касяй, а светлячком. А хто з вас бачыў сапраўднага светлячка? Ой! А аказваецца, многія нашы сябры сустракаліся з гэтымі маленькімі ліхтарыкамі. А вы ведалі, што светлячкі валодаюць унікальнай асаблівасцю? Цікава, якой? Яны ўмеюць успыхваць синхронна, а пасля адначасова і выключаць свае ліхтарыкі. Светлячкі збіраюцца вялікімі кампаніямі і пачынаюць сваё светлавое прадстаўленне. Толькі ёсць адна сумная акалічнасць. Гэта якая? Святло вулічных ліхтароў вельмі перашкаджае светлячкам. Яны перастаюць свяціцца. І ёсць выйсце? Ёсць просьба да ўсіх, хто жыве за горадам. Калі ласка, калі пачынаецца сезон светлячкоў, выключайце вулічныя ліхтары познім вечарам. Гэта для таго, каб маленькія светлячкі змаглі таксама ўключыць свае фонарыкі і паказаць светлавое шоу. Мы вам падкажам, калі светлячкі выйдуць. Гэта адбудзецца, калі прыйдзе сапраўднае цёплае лета. Яшчэ ёсць час, а зараз давайце паглядзім мультфільм. Правільна, якраз надышоў час глядзець. Вось добра Карлсону, куды захацеў, палецеў. Мы, здаецца, дамовіліся навінамі дзяліцца. А вось гэта і будзе нашай навіной. Ягор хацеў бы лятаць быццам Карлсон. А давайте ўзгадаем усіх казачных персанажаў, якія ўмелі перасоўвацца незвычайным спосабам. А гледачы нам дапамогуць. Можна я пачну? Першы незвычайны хутка-хут – гэта кот у ботах. А я ўзгадаў старога Хатабыча і Аладдіна. Яны вельмі хутка пералятали на дыване самалёце. Мы забыліся на бабу Ягу. Яна цудоўна кіравала ступай, а мятлой хуткасці дадавала. Цікава, а хто каму дарогу павінен саступаць, калі ў небе сустрануцца баба Яга ў ступе, Карлсон з прапеллерам і Хатабыч на дыване самалёце? Я лічу, што тут трэба прапусціць бабулю Ягулю. А чаму? Таму што яна жанчына і ў яе ўзрост. А мне здаецца, што Карлсону трэба даць дарогу. Чаму? Таму што яму нельга спазняцца на абед ці вячэру. Яму заўсёды трэба нечым смачным сілкавацца. Сябры, а вы як лічыце? Нашы гледачы прапануюць зрабіць светлафор ці арыентавацца па правілах аблокаў. Давайце растлумачым. Як гэта можа быць? Сябры, уявіце, што Кася бабуля Ягуля, Ягор Карлсон, а я Хатабыч. Ну што, паляцелі? Паляцелі! І вось мы ўсе ляцім з розных бакоў.
глядим на дорогу, докладней на блоки. И дали светит сонечко, можно рухаться на пера. А коли великая хмара напереди, лепш не спешаться. А убачили веселку у небе, лепш зусим спыниться и полюбоваться. И заўсёды будьте вельми уважливыми. Особливо, коли переходите дорогу. Так. Памятайте, что спочатку треба поглядеть налево, а потом направо. Усе ведают, где право, а где лево. Обовязково повторите. И обовязково шукайте светлофор и зебру, коли будете дорогу переходить. То, что пешеходный переход назвали зеброй за полосок, это усім вядома. А вот як переходить дорогу сама зебра. И те ведая я на правилы дорожного руху. Кто из вас знаток африканской природы? И кто добро знакомый с зеброй? Давайте каждый из нас расскажет, что он ведает про этих прыгожих полосатиков. Я веду, что зебру можно поравнять со снежинками. Як это? Зебры ж у Африцы живут и николи снега не бачили. Кася, у каждой зебры полоски разные. Так и у снежинок снасти однольковые немагчыма. Ось гэта модники. Да речи, гэтай вясной полоски вельми популярные. Кася, ты хочешь себе сукенку с малюнком зебра? Яшчэ я! Тады паспрабуй и бегать, як гэта робят зебры. Вельми хутка. Не толькі. Зебры бегуть зигзагам. А яшчэ яны могуць поворочвать вушами у любым напрамку. А навошта зебрам гэта рабіць? Так им лягчэй падтрымліваць сувязь усім сваім табуном. Хлопчики, а кто из вас может ворушить ушами? Я пакуль что не. А я, бывает, тренируюся. Покажешь нам, что у тебя отрымливается? Пакуль соромлюся. Але, может, я поеду в Африку и возьму несколько уроков по вухокручении. Тогда и нас с Ягором с собой возьми. Вы будете ушами крутить. А мы повторим правила дорожного руху и попытаемся, чи не порушая это правило сама зебра. Сябры, и вы так само узгадайте, какие правила дорожного руху вам спотребятся сегодня, коли будете идти у школы эти дитячие садки. Так. А каб вам было лягчэй успамінаць, прапануем паглядзець працяг мультфільма. Я вырашыла, завяду сабе маленькую зебру. Будзеш на ёй на занятки ездзіць? А чаму не? Я навучу яе розным камандам. Сядзець, ляжаць. Уяўляю, як гэта выглядае. Сябры, а калі і вы хочаце ўзяць у дом гадаванца, спытайце дазволу ў бацькоў. Таму што гэта вялікая адказнасць. Ды і ножык для маёй будучай зебры трэба падрыхтаваць. А вось гэта не трэба. Зебры звычайна спяць стоячы. Ух ты! Трэба і мне так паспрабаваць. Паглядзіш увечары калыханку і спрабуй. А зараз самы час развітвацца і прызначаць нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку. У нашым дабраранку! Не праспіце!